Для дырэктара Столінскай гімназіі гэты буквар, з якім ён паўстагоддзя таму пайшоў у першы клас, не проста напамін аб дзяцінстве, сімвал цэлай эпохі. Для сённяшняй юбіляршы такіх эпох было некалькі. Ад рускай семігодкі ў 39-м да статусу гімназіі ў 99-м. Школа перажыла вайну, потым пасляваеннае аднаўленне, адлігу, перыяд застою і час перабудоў. І заўсёды заставалася вернай свайму духу. Во-первых, это уважительные отношения. Первая колонна, на которой должна стоять гимназия. То, что я говорил, дух гимназии. Второе – это отношение к учебе. Следующее – стыдно не учиться. Стыдно не знать. И третье, оно как бы вроде как стоит в стороночке – это доброта. Доўгі і складаны шлях самай сталай навучальнай установы Століна застаўся ў памяці тысяч выпускнікоў і на рэдкіх манахромных фотаздымках. Тут разам выкладчыкі і вучні. Сярод апошніх шмат тых, хто будуе для століншчыны яе сённяшні дзень. А вось якім будзе дзень заўтрашні, залежыць ад моладзі новага часу і ад яе першага сталага выбару. Я уже решила для себя, что я выберу профиль английский и математика. Я планирую пойти по стопам своего брата, который также закончил нашу школу, и поступить в БГУИР и там добиваться высоких достижений. Я выбрал профиль з поглибленим вивчанням англійської мови і математики, щоб у будущені зв'язати своє життя з математикою і поступити у БНТУ на архітектурний факультет. Свой выбор ужо зрабіла і Маша Пашкевіч. У гэтай дзяўчыны з гімназіяй звязана не толькі ўласнае жыццё, але і бадай што ўсёй сям'і. Моя маці працуе ў гэтай школе, і мне вельмі прыемна, што менавіта яна мяне навучае гэтай роднай мове. У нас наогул трэба сказаць, што вельмі добрыя дзеці. У нас няма на сённяшні дзень праблемы дысцыпліны. У нас дзеці цікаўныя, дзеці, якія хочуць ведаць, якія імкнуцца, якія паступаюць у вышэйшыя навучальныя установы. Таму усе яны зацікаўленыя проста тым ці іншым прадметам. Матываванасць вучняў і настаўніцкая зацікаўленасць у іх поспеху даюць плённыя вынікі, 100% паступленне ў ВНУ. За лічбамі праца амаль 70 педагогаў, палова з якіх мае вышэйшую кваліфікацыйную катэгорыю. За время работы как в статусе гимназии данное учреждение тоже держит довольно высокую планку. Если по итогам централизованного тестирования в этом году из всех гимназий области она занимает 3-ю позицию, это говорит о многом. То есть дети получают тот багаж знаний, который им позволяет быть конкурентоспособными, и ниже 90% дети продолжают обучение в высших учебных заведениях и в основном на бюджетной форме обучения. Гэтая актавая зала бачила не один канцэрт і шмат школьных юбілеяў. У чарговы раз адзначыць поспехі і дасягненні як уласныя, так і ўсёй гімназіі сабраліся разам педагогі сённяшняй і ветэраны працы. Сярод гасцей нямала і выпускнікоў, розныя пакаленні, але ўсіх аб'ядноўвае памяць аб роднай навучальнай установе і ўдзячнасць яе педагогам. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзан, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».